Спачатку ўсё пачалося дома. Ляпілі пельмені на сваёй кухні, я ўласна ляпіў і прадаваў праз Facebook. Назва «Одна міласць», калі па-беларуску, то «Одно каханне», была прыдумана не мной, але яна пасавала да нашай сітуацыі з Машай. Мы пазнаёміліся вось 4 гады таму, можна сказаць, нас вяла вайна, і вось з тых пор мы разам, і гэты лакал адкрывалі таксама разам. Смачна есці? Не, у Беларусі кулінарыя гэта маё хобі было. У Беларусі я займаўся продажамі электрыкі, B2B, в асноўным гэта было святло, свяцільнікі, лампы. Ну, ніяк не дакраналася гэта да кулінарыі ўвогуле. Ну, апошнія гады, амаль, можа, 8, я была менеджер, прадавец, кансультант, вельмі добры менеджер, і прадавала я дахі, матэрыялы для дахаў, кровельныя матэрыялы. Ну, і таксама гэта заборы. Прыемная частка гісторыі, што разам і заўсёды добра. Няма такога, я ўжо не магу цябе видзець сёння, не. 4 гады, так і пакуль што, ну, аднаму яшчэ кахаем адзін аднаго. Спачатку ўсё пачалося дома. Ляпілі пельмені на сваёй кухні, я ўласна ляпіў і прадаваў праз Facebook. Потым ужо першы рэстаран, ну там сапраўды быў рэстаран на 50 пасадачных мест, вялікая кухня, але ён быў так вельмі на акраіне горада, і там гасцей было вельмі мала. Праработалі мы там год, потым знайшлі вось гэты лакал, змянілі крыху канцэпцыю. Яшчэ гэта пельмені лепяцца, замарожваюцца, вось прыязджаюць сюды, гатуюцца яшчэ супы, салаты. Гэта таксама, ну, тут у гэтым лакале недзе гэта рабіць. Вось, прыязджае гэта ўсё сюды і здесь прадаецца. Гэта мы рабілі такія варэнікі да Дня Святога Валентина. Яны з вішняй, італьянскім тварагом рикотта. Вось тут няма цукра, але яны вельмі смачныя. Апошні шанец купіць гэты лімітаваную версію. Зразы зімнячныя, яны могуць быць з мясам унутры, могуць быць з капустай кішонай альбо з грыбамі. Ад таго, як рэжуць мяса на кавалкі, каб змалоць яго, до таго, каб зляпіць кожны гэты пельмешак, кожны пельмешак злеплены рукамі з каханнем. Тут была раней пекарня. Усяго тут 22 квадратных метра, але тутай недалёка 2 вялікіх атэля, тут шмат турыстаў. Увогуле шмат пешых, па мапе гэта ў 10 разоў больш, чым было ў нас там у Тархаміне. Ну, сесці можна толькі ўлетку, калі ёсць летняя тэраса. Зараз самі бачыце, здесь там 3 чалавекі на раз можа быць.
Але ўсе госці, хто тут застаюцца паесці, ну, нават у гэтай маленькай прасторы, усе кажуць, што у вас атмасферна, да вас хочацца прыходзіць, тут можа нават кавы папіць, паразмаўляць, нягледзячы на тое, што места няшмат. Вось. Ну, а вялікі рэстаран так, на жаль, мы вымушаны былі замкнуць, бо гэта, ну, першы блін часам комам. Сёння няма аліўе. Ведаю, што шмат хто сумуе, вось селядзец пад футрам, таксама самы смачны ў Варшаве. Палякі таксама ведаюць пра гэты салат. Не ўсе, але ведаюць, і сярод палякаў ён таксама вельмі папулярны. Наш боршч з ялавічынай – гэта ну, таксама для ўсіх, і для палякаў, і для турыстаў. Немцы проста ад яго кайфуюць. Адной з такіх важных частак аказалася сустрэча з турыстамі з розных краін. Напэўна, ні я, ні Ваня яшчэ 5-6 год таму не ўяўлялі сябе, што з-пад нашых рук ежа прыгатаваная, ёй будуць частавацца людзі на сённяшні момант ужо з 5 кантынентаў. Увогуле, планы такія, каб распаўсюдзіць нашу ежу па ўсей Польшчы, а можа і па ўсёй Еўропе, але пакуль трэба, так сказаць, датаўхаць гэты лакал, каб ён каціўся ўжо сам далей. Пакуль яшчэ працуем над гэтым. Чакаем гасцей новых.